Шаноўныя сябры, сёння 20 лютага, і сёння год, як в лукашысцкай турме забілі Ігара Ледніка. Это вельмі вядомы беларускі праваабаронца, адзін з лідараў прадпрымальніцкага руха, эксперт по усходняму партнёрству, чалавек, які надзвычай шмат што зрабіў для Беларусі. Ён адстойваў правы прадпрымальнікаў, і вельмі вялікая его заслуга ў тым, што апазіцыя ведала, што робяць з дробным бізнесам Беларусі і якім чынам банды знішчаюць дробны бізнес. Ён был рыцарам права. Это был лепшы спецыяліст по Будапешцкаму мемарандуму, бо, на вялікі жаль, беларусаў прымусілі забыць, што вялікія краіны, Великая Британия и США, бралі абавязкі, што Беларусь незалежная і дэмакратычная краіна. І беларусы дапускаюць, каб подпісы гэтых вялікіх краінаў былі ничтожныя. Супраць этого выступал Игорь Ледник. І Игорь Ледник кожны раз падчас выбарчага фарса накіроўваў в прокуратуру спецыяльную заяву, якая сведчыла, што грамадзянін Лукашенко злачынец, і да его трэба прыняць меры. На вялікі жаль, гэтыя меры не прынятыя да гэтага часу, а Игоря Ледніка забілі год таму. Хто Варшаве, вельмі прашу, прыходзьце в нядзелю 23 лютага а 14 гадзіны да помніка Каперніка. Давайте разам прыгадаем імя беларуса, якога забілі в лукашэнкаўскай вязніцы. Прыгадаем Игоря Ледніка. Вечная памяць.